Иисус Христос! Мы рады вітаць вас на нашем YouTube-канале Смаргонь Госпел. Меня зовут Олег, а гэта Оля. І гэта навіны Смаргонскага араторыя. Люты у нашым араторыі быў вельмі насычаным. 1 і 2 лютага адбылася прэм'ера мюзікла аб жыцці і дзейнасці святога Яна Боско. Амаль паўмесяца пры дапамозе ксяндза Артура Ляшнеўскага і сястры Юліі Клівец рыхтаваўся мюзікл аб жыцці святога. Пасля мюзікла былі ўзнагароджаны удзельнікі футбольнага турніру ў гонар святога Яна Боско, а таксама удзельнікі конкурсу «Сон 9 год». Зараз пабачым, як гэта было. Для дзяцей і падлеткам у нашым араторыі адбылася аратарыяда, удзельнікі якой змаглі паказаць свае таленты ў розных спартыўных і інтэлектуальных спаборніцтвах. Пасля спаборніцтваў былі выяўлены пераможцы, якія прадставяць наш смаргонскі араторый на аратарыядзе ў Мінску. Пабачым, як гэта было. Ты памятаеш, што ўжо распачаўся Вялікі пост? Канешне, памятаю, але напярэдадні Вялікага посту у нашым араторыі адбыўся карнавал для моладзі пад назвай «Пакаленне 2.0». Удзельнікі вечара змаглі ўспомніць, як раней у нашым араторыі бавілі час і якая моладзь цяпер ёсць у нашым цэнтры. Але не забывай, што для дзяцей у нас таксама адбыўся карнавал на тэматыку розных краін свету. Дзеці змаглі пагуляць і сустрэць герояў амаль з усяго свету. Нагадаем, як гэта было. На нашым канале вы можете паглядзець відэо, прысвечанае тэматыцы Вялікага посту. Спасылка будзе ў апісанні гэтага відэо. 29 лютага у нашым араторыі адбылася агульнабеларуская сустрэча міністрантаў. Смаргонь вітала гасцей з Мінска, Дзятлава і Бараўлянаў. Зараз пабачым, як гэта было. На гэтым усё. Сачыце за навінамі смаргонскага араторыя ў сацыяльных сетках. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал Смаргонь Госпел. Абяцаем шмат цікавага ў гэтым годзе. Пахвалёны Иисус Христос!